Паважаны гледачы, вітаю! Гульня Slay the Spire, ці як яе называю прабіваючыся да вяршыні, не атрымала шматлікіх узнагарод і вялікай вядомасці, але асабіста мяне яна прыемна ўразіла. Я пазнаёмся з ёй пару гадоў таму, а недаўно вярнуўся да яе, правёўшы серыю стрымоў. Малаток ведае, як у гэта гуляць, малаток гатовы пра гэта расказаць. Пагналі! Пачнем з стандартнага рэжыма гульні. Ёсць 4 персонажа, але для таго, каб разблікаваць наступнага, трэба згуляць за папярэдняга. Таму першая партыя будзе за браняванага. Нічога не зразумела, але будзе вельмі цікава. У крайнім выпадку не. Кожная новая партыя пачынаецца з генераванай мапы. Адчувайце гэты водар. Гэта рагалік. Той самы жанр гульні, што прапановвае падобныя, але кожны раз розныя праходжанні адной і той жа лакацыі. Аднак гулец мае права выбіраць паміж шляхамі рандому. У залежнасці ад таго, якія месцы вы хочаце наведаць, мае сэнс пашукаць іх на мапе перад тым, як зрабіць першы крок. Маленькі значок дэмана – бойка з адносна слабым супернікам. Дэман з рагамі – гэта ўжо дужы супернік, але самая цяжкая бойка чакае ў канцы мапы. Акрамя супернікаў, у залежнасці ад выбранага шляху, можна наведаць пэўную колькасць гандляроў, пытальнікаў, месцаў адпачынку. Незалежна ад выбранага шляху, абавязкова будзе адна скрыня з файным артэфактам. Выбралі маршрут і пачалі. Першы крок заўжды бойка. А біцца тут трэба картамі. Значыць, дакладны жанр гэтай гульні – картачны рагалік. Набор карт у пачатку стандартнай гульні для кожнага героя не ўражвае. Базавыя атакі і абароны плюс 2 спецыфічныя для персонажа карты. Але прасоўваючыся па мапе, мы зможам дадаваць у сваю калоду новыя карты. Звычайна будзе выбар паміж 3 выпадковымі картамі. У пачатку не мае сэнсу адмаўляцца ад магчымасці павялічыць калоду. А вось бліжэй да канца варта падумаць, ці не паламае новая карта калоду. Таксама трэба памятаць пра кошт карт. Іх выкарыстанне патрабуе энергіі, якой без спецыяльных артэфактаў ці здольнасцей будзе 3 адзінкі на ход. Персанаж мае ў пачатку поўны запас здароўя, і ўласцівы толькі яму артэфакт. У браняванага ён будзе аднаўляць здароўе пасля кожнай бойкі, і гэта вельмі файна, скажу я вам. Відавочна, што здароўе трэба берагчы. Калі яно скончыцца, прыйдзецца пачынаць усё з нуля. Адна з фішак браняванага ў тым, што можна атрымаць карты, якія дазволяць вельмі эфектыўна выкарыстоўваць браню. Браня пры наяўнасці будзе здымацца замест адзінак здароўя, таму пажадана ёй карыстацца, калі вораг збіраецца атакаваць, і дабіць яго за бягучы ход немагчыма. Тут варта нагадаць пра рандом. Ніхто не гарантуе, што для кожнага праходжання будуць добрыя карты на браню. Магчыма, лёс напіхае вам у руку ці за каўнер нешта іншае. Для браняванага могуць быць файныя карты на павелічэнне моцы ці карты з механікамі спальвання карт. А яшчэ на адным з пытальнікаў вам могуць прапанаваць абмяняць частку максімальнага здароўя ці артэфакт на карты, што дазволіць паспяхова перажываць варожыя атакі. Рандом. Каб перамагчы, трэба адаптаваць сваю калоду і тактыку пад тое, што ён нам падкіне. Асабіста мне падабаецца ісці праз найбольшую колькасць пытальнікаў. Там можа быць нешта шкоднае ці бескарыснае, але часцей за ўсё яны даюць нешта, што можа дапамагчы. Дапамагчы прайсці 3 мапы для 3 актаў. Насамрэч іх 4, але мы гэтага яшчэ не ведаем. Тут інтрыга ламаецца, трэба будзе не забыць гэты момант выразаць падчас монтажу. У мяне не атрымалася давесці браняванага да канца 3-го акта за некалькі спробаў, таму я пераключыўся на наступнага разблікаванага персанажа. Маўклівая не такая прабіўная, як браняваны, яе здароўе трэба берагчы больш пільна. Стартавая калода амаль як у браняванага, але новыя карты пакажуць, што ейнай фішкай могуць быць нажы, якімі можна закідаць ворагаў, і атрута. Атрута! Файная механіка, што дазваляе кожны ход наносіць пашкоджанне ворагу. Ейны эфект з кожным ходам крыху слабее, але калі кожны ход дакідваць атруту і не паміраць, то памрэ вораг. Ужо пры першым праходжанні за маўклівую атрымалася дадаць у калоду карты, што амаль абнуляюць пашкоджанне, дазваляюць крыху аднаўляць здароўе. Праўда, максімальны ўзровень гэтага здароўя стаў праз абмен зусім нізкі, але з такімі картамі гэта не фатальна. У месцах адпачынку новыя карты былі палепшаны. Палепшыць можна любую карту, але адзін раз для аднаго такога месца. І гэта прымушае выбіраць шлях праз такія месцы. Акрамя палепшэння, там можна і пачываць, аднаўляючы пэўны адсотак максімальнага здароўя. Але з малым максімальным здароўем гэта такі сабе варыянт.
Гэта такія штукі, што могуць выпадаць з ворагаў або быць атрыманыя за грошы. Для выкарыстання не патрабуюць энергіі і даюць нейкі карысны эфект. Але адно зелле працуе адзін раз, а потым знікае. Таму раю берагчы для дужых ворагаў, каб прасцей было праз іх прабіцца. І вось, прабіўшыся праз 3 акты, маўклівая убачыла чорнае сэрца, з якім не здолела біцца, але мы атрымалі зялёны ключ, які нам спатрэбіцца. Я ж выдалі папярэдняе памінанне 4-го акта. Трэці персанаж, які быў разблікаваны праходжаннем маўклівай, дэфектыўны. Робот, што атрымаў такую менушку праз з'яўленне свядомасці. Бачты, не захацеў быць вінцікам у сістэме. Лукашысцкая прапаганда за такое магла больш крыдную менушку даць. І ў галоўку. Робот гэты мае механікі, завязаны на сферы, якія ён можа выклікаць і выкарыстоўваць. Сфера маланкі ў канцы ходу крыху б'е ворага. Сфера льду дае крыху брані. Сфера энергіі дае энергію. Сфера цемры накаплівае пашкоджанні для выкарыстання. Каб выкарыстаць сферу, трэба дадаць новую, калі месцаў для сфер ужо няма. Тады будзе выкарыстана першая, або справакаваць выкарыстанне картай. Сфера падчас выкарыстання дае мацнейшы за пасіўны эфект і знікае. Як па мне, гэты персанаж ёсць найскладанейшым з усіх. Лёгка згубіць баланс і атрымаць шмат пашкоджанняў, або недастаткова падрыхтавацца, каб моцна біць ворагаў. З гэтым жэўжыкам, як і з браняваным, трэці акт не хацеў проста давацца. Таму я вярнуўся да браняванага. Калі першы герой убачыў у трэцім акце чорнае сэрца і атрымаў свой ключ, я працягну спрабаваць давесці робота да сэрца. 24 шкоды. Бывай, хлопец. Апошні з 3 ключоў атрыманы. І вось, у нас ёсць 4-ты персанаж і нейкія разблікаваныя ключы. Цяпер на мапе можна бачыць новую анімацыю для аднаго з дужых ворагаў. Маршрут трэба пракладваць праз такога ворага, бо ён мае адзін з 3 разблікаваных ключоў. Яшчэ адзін ключ можна знайсці ў месцы адпачынку. Ён будзе альтэрнатывай аднаўленню здароўя ці паляпшэння карты. І трэці ключ можна ўзяць замест артэфакта ў скрыні, праз якую прыйдзецца прайсці ў любым выпадку. Сабраўшы ўсе ключы і прайшоўшы трэці акт, можна ўбачыць акт апошні. Зусім кароткая мапа, без разгалінаванняў. Пасля перамогі над дужым ворагам нас чакае бойка з найдужэйшым, з тым самым чорным сэрцам. Я прынцыпова хацеў прайсці апошні акт менавіта за назіральніцу. Ейная фішка ў тым, што яна можа знаходзіцца ў розных станах. Звычайны, атакуючы, абаронны і рэжым божухны-вожухны. У рэжыме атакі назіральніца наносіць больш пашкоджанняў ворагам, але сама атрымлівае ад іх большую шкоду. Рэжым абаронны цікавы толькі тым, што пры выхадзе з яго мы атрымліваем крыху энергіі. Ну і калі вораг збіраецца атакаваць, то пажадана пераходзіць у гэты рэжым пасля рэжыму атакі. Дасягнуць стану божухны-вожухны складана. Для гэтага трэба разыграць пэўныя карты. Але калі атрымаецца, то на адзін ход у вас будзе ўсё найлепшае ад рэжымаў атакі і абароны. Гульня не абмяжоўвае час на разважанне перад тым, як зрабіць любое дзеянне. Таму, калі асцярожна карыстацца картамі зменных рэжымаў, то перамагчы фінальнага боса атрымаецца калі-небудзь. Асабіста я лічу бойку з фінальным босам самым вялікім выклікам у гульні. Можна паспрабаваць дайсці да сэрца іншымі героямі, збіраючы разблікаваныя ключы. Але калі гэтага будзе мала, то ёсць іншыя рэжымы гульні. Штодзённы выклік прапануе тыя ж 3 акты, але для вас і ворагаў будуць выстаўлены пэўныя дадатковыя умовы. Калі умовы штодзённага выкліку не цікавяць, то ў рэжыме сваёй гульні можна задаць самыя розныя абмежаванні і бонусы для праходжання. І вось патэнцыял для паўторнага праходжання ў гэтай гульні проста выдатны. Я лічу, што кошт у раёне $20 для аматараў падумаць парандоміць цалкам апраўданы. А калі на гэтае цуда яшчэ будзе зніжка, то каэфіцыент здавальнення на кожны патрачаны талер уляціць у неба. Але гэта для аматараў такога жанру. Калі вам падабаюцца глыбокія гісторыі, то кавалачка лору вам дакладна не хопіць, каб атрымаць асалоду. Калі на першым месцы экшн і рэакцыя, то таксама міма. Я расказаў, як у гэта гуляць і спадзяюся, што было цікава. А калі некаму гэтая гульня спадабаецца так жа, як і мне, то будзе зусім добра. Хай ваш розум заўжды перамагае рандом. Калі што, то мой не заўжды такое можа. Паразка. Непрыемна. Будзем заканчваць. Нешта зусім кепска атрымліваецца.